Аднойчы бацька вярнуўся позна дадому з працы, як заўсёды стомлены і раздражнёны, убачыў, што ў дзвярах яго чакае 5гадовы сын. «Тата, можна ў цябе нешта спытаць?» «Вядома, што здарылася?» «Тат, а колькі ты зарабляеш?» «Гэта не твая справа», – абурыўся бацька. «І потым навошта гэта табе?» «Проста хачу ведаць. Калі ласка, ну скажы, колькі ты зарабляеш за гадзіну?» «Ну, наогул 50. А што?» «Тат», – сын паглядзеў на яго знізу ўверх вельмі сур'ёзнымі вачыма. «Тат, ты можаш заняць мне 30?» «Ты пытаў толькі для таго, каб я табе даў грошай на цацку?» – закрычаў той. «Зараз жа марш да сябе ў пакой і кладзіся спаць! Нельга ж быць такім эгаістам! Я працую цэлы дзень, страшна стамляюся, а ты сябе так па-дурному вядзеш!» Хлопчык ціха сышоў да сябе ў пакой і зачыніў за сабой дзверы. А яго бацька падумаў, можа, яму сапраўды нешта вельмі важнае трэба купіць. «Да ну, ён бы яшчэ навогул ні разу ў мяне не прасіў грошай!» Калі ён увайшоў у дзіцячую, яго сын ужо быў у ложку. «Ты не спіш, сынок?» – спытаў ён. «Не, тата, проста ляжу», – адказаў хлопчык. «Я, здаецца, занадта груба табе адказаў», – сказаў бацька. «У мяне быў цяжкі дзень, і я проста сарваўся. Даруй мяне. Вось, трымай грошы, якія ты прасіў». Хлопчык сеў у ложку і усміхнуўся. «Ой, татка, дзякуй!» – радасна ўсклікнуў ён. Затым ён залез пад падушку і дастаў яшчэ некалькі змятых банкнот. Яго бацька, убачыўшы, што ў дзіцяці ўжо ёсць грошы, зноў раззлаваўся. «Навошта ты прасіў грошай, калі яны ў цябе ўжо ёсць?» – прабурчаў той. А малы склаў усе грошы разам, паглядзеў на бацьку і адказаў: «Таму што ў мяне было недастаткова. Але цяпер мне якраз хопіць», – адказаў дзіця. «Тата, тут роўна 50. Можна я куплю гадзіну твайго часу? Калі ласка, прыйдзі заўтра з працу крыху раней. Я так хачу, каб мы павячэралі разам». Часам нашы дзеці разумеюць занадта больш, чым нам здаецца. 15 мая 2014 года у Доме культуры адкрытага акцыянернага таварыства «Мапіт» горада Мінска адбылося свята сям'і «Шчаслівыя разам», на якое былі запрошаны супрацоўнікі арганізацыі са сваімі сем'ямі. Спачатку свята сярод прысутных праводзілася апытанне, што для кожнага азначае сям'я. Любы жадаючы мог узяць прыгатаваны з паперы лісток, напісаць на ім сваё значэнне і вызначэнне слова «сям'я» і падвесіць гэты лісток на дрэва. Жадаючых пакінуць свой след на свяце было шмат, і наша дрэва вельмі хутка пакрылася лісцем і ажыла. Для таго, каб госці свята змаглі стварыць або працягнуць традыцыю стварэння сямейнага альбома, на адной з пляцовак была разгорнута фотазона, дзе ўсе жадаючыя маглі сфотаграфавацца з рознымі атрыбутамі фотатэатра. І вось да гасцей свята даляцеў водар хатніх пірагоў. Ён даносіўся прама з конкурсу сямейнага печыва водар гасціннасці. Умовы конкурсу былі абвешчаны за 2 тыдні да свята, і хоць часу было трохі, жадаючыя пазмагацца за званне самай гасціннай сям'і знайшліся. Яны спяклі хатняе печыва, пірагі, кексы і выставілі іх на дэгустацыю сваіх калег і іх сем'яў. Усе жадаючыя з задавальненнем спрабавалі кулінарныя шэдэўры і пакідалі голас за найбольш спадабаўшыся. Пераможцаў узнагародзілі падарункамі і граматамі. А пасля распачаўся святочны канцэрт «Шчаслівыя разам», прысвечаны міжнароднаму дню сям'і. У канцэрце прымалі ўдзел і запрошаныя артысты, і творчыя калектывы Дома культуры, і таленавітыя супрацоўнікі арганізацыі. У ходзе канцэрта мы бачылі нумары, якія адлюстроўвалі адносіны розных пакаленняў да сям'і. У першым эпізодзе мы паказалі, з чаго пачынаецца сям'я. У другім эпізодзе відэазапіс меркаванняў дзяцей супрацоўнікаў. Што такое любоў? Каханне, любоў да бацькоў ці адна невыпадковая сустрэча? Аб гэтым і гаварылі нашы дзеці. Трэці эпізод у гумарыстычнай форме адлюстроўваў адносіны ў сучаснай сям'і.
чацвёрты падвёў да разумення, як важна не проста стварыць сям'ю, а вырасціць і захаваць яе як лепшае, што ёсць у нашым жыцці. Фіналам свята стала выкананне гімна сям'і усімі прысутнымі. Сярод прысутных было выказана пажаданне зрабіць гэта свята традыцыйным для арганізацый і праводзіць дзень сям'і штогод. Няспынны час ідзе віткамі, надзеі новыя дае, дзяцей ужо завуць бацькамі, і ўнук мне руку падае. Жыццё струменіць недзяліма з глыбінь вякоў у новы шлях. Сям'я – маленькая радзіма, духоўнай спадчыны працяг.